На працягу 2,5 тыдняў будаўнічыя арганізацыі Пінска праводзяць маштабныя работы па лакалізацыі наступстваў парыву каналізацыйнага калектара ў мікрараёне Паўночны. Нагадаем, 25 лістапада на перакрыжаванні вуліц Першамайскай і Паркавай пад тратуарам утварылася 3-метровая прамыіна і ў выніку абвал грунту і асфальтавага пакрыцця. На шчасце, абышлося без пацярпелых. Папярэдняя прычына парыву – фізічны знос трубы. Гарадскі выканкам распрацаваў стратэгію па лакалізацыі аварыі, перакрыты рух по галоўнай вуліцы горада. Сегодняшний день, 13 число, из 55, по-моему, метров необходимой замены коллекторов заменено уже 34 метра. Ведется работа по засыпке проезжей части и в дальнейшей подготовке под асфальтирование, то бишь под открытие дороги. Работы на аб'екце праводзіць будаўнічы трэст нумар 2. Па меры неабходнасці задзейнічаюцца спецыялісты жыллёва-камунальных служб і электрасетак горада. Паралельна арганізавана работа па забеспячэнні забору каналізацыйных сцёкаў мікрараёна. Работа по отводу стоков, она организована была в первые дни после аварии, в связи с тем, что, как уже ранее озвучивалось, это коллектор, один из основных коллекторов города, который пропускает порядка 60 до 70% стоков всего города. Поэтому, если бы не сделали обвод места аварии трубами, то город бы стал перед проблемой канализации. Аб'ём работ вялікі, але будаўнікі і камунальнікі завяраюць, за бліжэйшыя 2 тыдні павінны справіцца.